Шановне господарство, 23 жніўня гэта дзень памяці ахвяраў аўтарытарных і таталітарных рэжымаў. І я лічу, што гэта вельмі добра, што ў сучасным свеце з'явіўся гэты дзень памяці, дзень ушанавання. Чаму? Таму што памяць пра ахвяры таталітарных і аўтарытарных рэжымаў для нас, сучаснікаў, ёсць пэўным лекам на тыя захворванні, якія маюць сёння сучаснае грамадства. Бо сучаснае грамадства, калі спрабуе розных краінаў, калі спрабуе ісці шляхам аўтарытарных альбо таталітарных рэжымаў, апаненты вось такой візіі будучыні шукаюць сабе адказу на пытанне, а што можна зрабіць, каб супрацьстаяць у сучасным свеце рэжымам аўтарытарным, рэжымам таталітарным. Так вось, калі мы ўзгадваем ахвяраў гэтых антылюдскіх рэжымаў, мы можам прыгадваць гісторыю і бачыць усё тое зло, якое сабой увасабляла і несла тая дзяржава, якая на ўзбраенню брала рэжым аўтарытарны альбо рэжым, які таксама абмяжоўваў абсалютна свабоду, волю. Вось. Мы добра ведаем, як Беларусь у мінулым пацярпела ад рэжымаў нацысцкіх, фашыстоўскіх, камуністычнага. І таксама хацелася б прыгадаць, што агулам беручы, хрысціянская думка у асобе касцёла каталіцкага ў 20 стагоддзі перакрэсліла ідэалогіі камуністычныя і ідэалогію фашыстоўскую і нацысцкую. Вось, былі выпушчаны афіцыйна некалькі энцыклік, дакладна 4, у якіх касцёл паслядоўна перакрэсліваў гэтую ідэалогію. І для нас гэта вельмі важна разумець, таму што касцёл прапануе альтэрнатыву будаваць сучаснае грамадства, абапіраючыся зусім на іншых каштоўнасцях, на каштоўнасцях праўды, на каштоўнасці справядлівасці, на каштоўнасці салідарнасці, бо гэта ўпісваецца ў канцэпцыю годнасці чалавека і развіцця нацыі, таксама кожнага асобнай краіны. Вось. Ну а таталітарныя, аўтарытарныя рэжымы, яны не даюць магчымасці захаваць чалавеку годнасць. І сёння, калі мы ўзгадваем гэтых ахвяраў мінулага, з гісторыі, міжволі прыгадваюцца таксама і тыя ахвяры аўтарытарнага рэжыму, напрыклад, як у Беларусі, якія з'явіліся зусім недаўна, з'яўляюцца ў гэтым вось часе. Мы ведаем, што той рэжым, які сёння ўтвораны ў Беларусі, гэта аўтарытарны рэжым, які перарастае ў пэўным сэнсе ў рэжым іншага, больш жорсткага кшталту. Вось гэты рэжым з'яўляецца дзіцём рэжыму камуністычнага, які ў свой час панаваў у Савецкім Саюзе. Калі хтосьці сумняваецца ў гэтым, няхай паглядзіць на сучасную Беларусь, і вы там убачыце святых, так бы мовіць, гэтага рэжыму. Вы ўбачыце там помнікі Леніну, помнікі Дзяржынскаму, помнікі Калініну. Гэты помнікі далей стаяць, і яны далей ушаноўваюцца. Далей ушаноўваюцца гэты сімвалы, пад якімі знішчалася Беларусь, а не толькі Беларусь, шмат якія нацыі. Гэта сімвалы, сімвал чырвонай зоркі і сімвал серпа і молата. Для мяне вось гэтыя сімвалы, як фашыстоўскай свастыкі, так і сімвал камуністычны серп і молат і чырвоная зорка, яны раўназначныя. Гэта сімвалы зла. Гэта сімвалы, якія паказваюць, што
грамадства бярэ на ўзбраенне такую ідэалогію, якая будзе проста ўсцяж нішчыць чалавека. Вельмі добра, што мы сёння прыгадваем ахвяраў рэжымаў і дай Божа, каб прыгадваючы, мы рабілі добрыя, правільныя высновы, а сваю будучыню будавалі на іншых фундаментах. Памяталі аб тым, што кожны чалавек з'яўляецца асобай, кожны чалавек мае сваю годнасць, кожны чалавек мае свае правы. І ніводная ідэалогія, ніводны аўтарытарны рэжым не мае права адабраць у чалавека гэтай годнасці. Няхай тая памяць, якую мы сёння культывуем, няхай лечыць нашу ментальнасць, нашу свядомасць, каб мы, будуючы будучыню, шукаючы адказы на пытанне, якім шляхам ісці, каб адмаўляліся ад рэжымаў аўтарытарных на карысць свабоднага, справядлівага грамадства.